Стабільны кантроль за аператыўнай абстаноўкай, зніжэнне ўзроўню злачыннасці ва ўсіх сферах гаворыць аб тым, што ў міліцыі Брэшчыны працуюць прафесіяналы сваёй справы. Урачыстыя мерапрыемствы з нагоды юбілею пачаліся на пляцоўцы перад памятным знакам супрацоўнікам органам унутраных спраў, якія загінулі пры выкананні службовага абавязку. Тут адбылося адкрыццё новай стэлы з імёнамі 163 міліцыянераў вобласці ўсіх пакаленняў, якія паставілі абарону свайго народа і абавязак перад радзімай вышэй за сваё жыццё. Памяць аб іх жыве. Мой муж погиб вот уже 22 года, да, но я до сих пор ощущаю помощь сотрудников всех. Поэтому я не могу сказать, что я вот одинока. Хотя в тот момент, когда вот все случилось, эта беда, казалось, что земля просто из-под ног уходит. И вообще не представляла, как можно было жить с двумя детками. Благодаря тому, что есть друзья, сотрудники, как-то потихонечку, и как-то жизнь так, живем. Уся работа по праектаванні вырабу і установцы памятных пліт была арганізавана за кошт добраахвотных ахвяраванняў афіцэраў управлення ўнутраных спраў вобласці. Ва ўрочыстым мерапрыемстве, прысвечаным юбілею брэсцкай міліцыі, прынялі ўдзел кіраўніцтва і супрацоўнікі УУС, былыя начальнікі ўправлення, ветэраны ўнутраных спраў, сем'і загінуўшых пры выкананні службовага абавязку. Обращаюсь в адрес ветеранов. Большое им спасибо. Действительно, тот фундамент, который они заложили, показали, как можно работать в напряженных условиях. К сожалению, иногда и не считая собственным здоровьем, иногда собственной жизнью, но достижение и выполнение задач по предназначению они показали, это основа службы всех сотрудников органов внутренних дел. Конечно же, хочется поблагодарить их семьи, пожелать им крепкого здоровья, семейного благополучия. Ну а действующим сотрудникам видеть и знать ту историю, которая была у брестской милиции, всемирно ее и всеми силами поддерживать и, конечно же, приумножать. Працягам мерапрыемстваў стаў урачысты сход у абласным грамадска-культурным цэнтры. Атмасфера свята вітала ўжо ў фае, дзе размясцілася выстава па старонках гісторыі брэсцкай міліцыі. А ля будынка разгарнулі экспазіцыю спецыяльнай тэхнікі, з дапамогай якой у розныя гады вартавыя правапарадку выконвалі свае службовыя абавязкі. Прадстаўнікі Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі, кіраўніцтва вобласці і горада, ветэраны, дзеючыя супрацоўнікі ўправлення ўнутраных спраў былі гасцямі і дзеючымі асобамі гэтага вечара. Пожелать хочу в первую очередь, конечно, продолжать те славные традиции брестской милиции, которые были заложены и до нас, и которые поддерживались нами. И мы, конечно, надеемся, что эти традиции будут поддерживаться и в дальнейшем. Я хотел бы выразить слова благодарности всем сотрудникам Брещины, которые работали до нас, которые работали с нами, которые работают в настоящее время. Огромные слова благодарности и признательности за их профессионализм, за их отношение к службе. Былі заслужаныя ўзнагароды тым, хто стаяў і стаіць на варце правоў і інтарэсаў грамадзян. Да юбілею брэсцкай міліцыі выпушчаны і новы нагрудны знак. Адным з першым яго атрымаў начальнік аддзела па раскрыцці злачынстваў у сферы высокіх тэхналогій управлення ўнутраных спраў брэсцкага аблвыканкама Александр Ренгевич. Конечно же, очень приятно быть отмеченным сегодня и быть среди награжденных такой наградой. Я считаю, что это скорее аванс, потому как я работаю именно в службе, которая очень динамично развивается, в очень динамичном направлении сферы высоких технологий, поэтому будем стараться оправдать то доверие, которое оказано. Завершився святочны канцэрт і урачысты сход прэм'ера і гімна брэсцкай міліцыі у выкананні вакальнай групы управлення ўнутраных спраў. Юрий Печур, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».